Ламентацыі Яреміі, раздзел першы. О, як сумуе адзінокі горад, калісь такі людны, стаўся ён быццам удавою, валадар народаў, князь над правінцыямі, апынуўся ён пад данінаю. Горка ён плача ўсю ноч, і слёзы яго на шчаках яго. Няма каму яго суцешыць з усіх прыяцеляў яго. Усе сябры яго адвярнуліся ад яго, сталіся яму ворагамі. Пайшоў на выгнанне Юда з прычыны прыцяснення і вялікай няволі. Жыве ён між народамі, не знаходзіць супакою, усе пераследнікі яго ловяць яго сярод прыцісненняў. Дарогі Сіёна пустуюць, бо няма нікога, хто б пайшоў на святы. Усе брамы яго панішчаны, войкаюць святары ў смутку, дзяўчаты яго зняважаны, і сам ён у горычу прыгнечаны. Ворагі сталі на чале яго, непрыяцелі яго жывуць бяспечна, Господ бо яго прыціснуў моцна за многія яго злачынствы. Дзяцей яго вядуць нявольнікамі пад наглядам крыўдзіцеля. І страціла дачка Сіёна ўсю дастойнасць сваю, кіраўнікі яе, як алені, не знаходзячы пашы сябе. Валакуцца зняможаныя на вачах пераследніка. Успомніў Ерузалім дні гора свайго і выгнання, усе каштоўнасці свае, якія меў у даўнасці, пакуль не ўпаў народ яго ў рукі варожыя, і ніхто яму не дапамог. Бачылі яго ворагі і насміхаліся з загубы яго. Заграшыў цяжка Ерузалім, таму стаўся абрыдлым для ўсіх. Усе, хто ганарыліся ім, пагардзілі ім, бо бачылі подласць яго. Сам ён, уздыхаючы, павярнуўся назад. На краях шатаў яго бруд. Не ўспамінае ён пра будучыню сваю. Страшна зняважаны ён, не мае нікога, хто б пацешыў. Пабач, Госпадзе, гора маё, бо перамогу бярэ вораг. Вораг працягнуў руку сваю на ўсе яго каштоўнасці, а ён глядзеў на паганаў, як уварваліся ў святыню яго, хоць забараніў ты ім уваходзіць на сход твой. Увесь народ яго стогне, шукаючы хлеба, на ежу выдалі каштоўнасці свае, каб ажывіць душу. Зірні, Госпадзе, і ўзваж, бо стаўся я нікчэмны. О, вы ўсе, што ідзяцеце дарогаю, прыглядзьцеся і пабачце, ці ёсць пакута, як мая пакута, якую прыгатаваў мне, якою прыцісніў мяне Господ у дзень, калі ўзгарэўся гнеў яго. З гары агонь саслаў ён, запусціў яго ў косці мае, раскінуў сеть на ногі мае, павярнуў ён мяне назад, пакінуў мяне адзінокага, апанаванага тугой увесь дзень. Сачыў ён за маімі злачынствамі, рукой яго згорнуты яны ды ўскладзены на шыю маю. Аслабіў ён сілу маю. Аддаў мяне Господ у руку, з якой не змагу ніяк падняцца. Выдаліў спасярод мяне Господ усіх волатаў маіх, зборышча прызваў супраць мяне, каб знішчыць юнакоў маіх, як вінатокам. Стаптаў Господ дзеву, дачку Юды. Таму і я плачу, ды вока маё цячэ слязой, бо далёкім ад мяне стаўся суцяшальнік, той, хто ажыўляе душу маю. Сыны мае прапалі, бо перамог вораг. Распасцёрся ён рукі свае, няма каму яго суцяшаць. Господ даў загад супраць Якуба, ворагі яго акружылі. Стаўся Ерузалім, як спаганены нячыстасцю між імі. Справядлівы ёсць Господ, бо супраціўся я слову вуснаў яго. Слухайце, малю, усенькія народы, ды паглядзіце на боль мой. Дзяўчаты мае і юнакі мае пайшлі ў няволю. Клікаў я прыяцеляў сваіх, але яны мяне падманулі. Святары мае і старэйшыны мае прапалі ў горадзе, бо шукалі харчоў сабе, каб ажывіць душу сваю. Зірні, Госпадзе, бо я пакутую, трасецца нутро маё, сціскаецца сэрца маё ўва мне, бо я быў надзвычай праціўны табе. На дварэ пагаджае мне меч, а дома смерць. Паслухай, як я ўздыхаю, ды няма каму мяне пацешыць. Усе ворагі мае, пачуўшы аб няшчасці маім, цешацца, бо ты гэта зрабіў. Прывядзі той дзень, які ты прадказаў, каб сталіся яны падобнымі да мяне. Няхай уся іх ліхота выйдзе перад аблічча тваё. І ім зрабі так, як мне зрабіў, дзеля ўсялякіх злачынстваў маіх. Вялікія бо стагнанні мае, і сэрца маё сумуе.